Шмат жанчыны плачуць у калоніі, тыя жанчыны, у якіх ёсць дзеці. По-рознаму. Всё залежыць ад чалавека. Хтосьці ўвогуле не плача. Вы не плакалі? Я амаль не ўмею плакаць. Нешта вось. Недзе змерзла ўнутры і неяк не плачацца. Хаця так вось часамі думаеш, як гэта паплакаць? Яно не плачацца. Хаця гэта таксама не вельмі добра для псіхікі, я лічу, таму што калі ты плачаш, то дрэнныя рэчывы выходзяць са слязьмі. А вы ведаеце, што слёзы чалавека, яны розныя ў залежнасці ад эмоцый, якія ён испытвае. Састав хімічны розны. То бок, калі плачаш ад радасці, гэта адзін склад, а калі ад гора іншы. Так. Гэта пад мікраскопам відаць. Вось, і ў інтэрнэце можна паглядзець, там розныя фатаграфіі слёз пад мікраскопам зробленыя, там яны зусім розныя. І самыя прыгожыя гэта слёзы ад цыбулі.